Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум, праграма «Празкі акцэнт». З вами я Дмітрий Гурневич, а на сувязі са мной сёння два палітычныя глядальнікі радыё Свабода, Валер Карбалевич, Віталій Цыганкоў. Прывітанне, калегі. Вітанне. Сёння мы паговорым пра дзве, здавалася б, незвязаныя падзеі. Гэта мігранцкі крызіс на мяжы Польшчы і Беларусі, а таксама крымінальная адказнасць за падпіску на тэлеграм-каналы Беларусі, хаця здаецца, што сувязь ўсё ж такі некая тут пэўна ёсць. І зараз мы пра гэта паговорым. Спачатку пачнем давайце з мігранцкага крызісу, калегі, таму што якраз учора была навіна пра тое, што, здаецца, у горадні былі затрыманыя больш два десяткі грамадзянаў Іраку, якія не мелі пры сабе быццам бы беларускіх візаў, яны былі затрыманыя, так разумею, будуць дэпартаваныя. Пазней палякі паведамілі, што ў Беларусі не толькі іракцаў затрымалі, таксама затрымалі сірыйцаў і лібанцаў з той жа праблемай, так, адсутнасць беларускай візы. У той жа самы час Польша учора зацвердзіла будаўніцтва адмысловай агароджы з датчыкамі руху, з маніторынгам на мяжы з Беларусю, і таксама пацвердзіла сваё права выдаляць увогуле ўсіх эмігрантаў, якія перакрочваюць, на думку, нелегальную мяжу, без якіх-небудзь, скажем, ільготных выпадкаў. Цяпер такія здараюцца, калі людзі хочуць прасіць прытулак у Польшы, хаця вельмі мала з іх просіць, бо большасць хоча ехаць у Нямецчыну. Давайте спачатку пачнем з таго, ці сапраўды вось учора пра гэта загаварылі. Наш таксама калега рэдакцыйны Валянцін Жданко напісаў пра фактычна ўжо заканчэнне мігранцкага крызісу. Ён таксама як бы звязвае гэта з надвор'ем. Ці вы згодныя з тым, што гэта песня «Мігранцкі крызіс» сапраўды завяршаецца, ну і так разумею, паразай беларускага боку? Спадар Валер. Я б пачакаў першым рабіць такія высновы. Сапраўды, вось тыя факты, якія вы пералічылі, плюс інфармацыя пра тое, што беларускі бок спыніў выдачу візаў і ў тых краінах, з якіх асноўны наплыў мігрантаў у Беларусі, і ў аэропарту Менска. Вось. І я думаю, гэта звязана з тым, што мігранты пачалі ствараць праблему для самих беларускіх уладаў, для самой Беларусі. Калі не ўдаецца іх выштурхаць, выпіхнуць за мяжу, і калі там літоўцы і палякі іх выштурхоўваюць назад, то гэта ўжо стварае праблему для Беларусі. І тое, што вось пачалі затрымліваць этих нелегальных мігрантаў уже беларускія ўлады на беларускай тэрыторыі, кажа пра тое, што гэта пачынае біць па беларускім уладам. Таму тут два варыянта. Ці то сапраўды беларускія ўлады прынялі рашэнне закрыць гэты праект, ці другі варыянт, пакуль узяць яго пад жорсткі кантроль, каб сколькі мігрантаў прыязджае ў Беларусь, і столькі мігрантаў павінна з'явіцца ў памежных краінах. А вось калі гэтая прапорцыя іншая, калі частка з іх застаецца ў Беларусі, то гэта праблема. Вось, таму я не выключаю сітуацыю, што спачатку трэба выпіхнуць тыя, якія ёсць, а ўжо калі гэта удасца, тады можна зноў адкрываць вось гэтыя візы і зноў запрашаць актыўна краінаў Блізкага ўсходу, Афрыкі ў Беларусь. Вось, які з гэтых варыянтаў будзе рэалізаваны, пакуль пытанне. Віталій, які з бакоў прайграе гэтую мігрантскую вайну? Я ацэньваю сітуацыю больш радыкальна, я б сказал, больш адназначна. Я думаю, ўжо можна в пэўным сэнсе канстатаваць такую стратэгічную паразу беларускага боку ў гэтай сёй мігрантскай гібриднай вайне. Паколькі ўжо відавочна яны не дасягнулі таго, што задумвалі, калі пачыналі гэтую аперацыю. І я думаю, на што было перш за ўсё планаванне ў афіцыйнага Менску, на так званыя гуманітарныя матывы, тое, што Еўропа не зможа вось так глядзець на тое, як бедныя несчасныя людзі знаходзяцца недзе на памежнай тэрыторыі, знаходзяцца на мяжы, там у лесе, вось, і все гэтыя матывы, на думку афіцыйнага Менску, павінны былі згуляць на вот эту тактыку ці нават стратэгію афіцыйнай Беларусі ў гэтым мігранцкім крызісе. Гэта тут міжволі вспоминается, я не хочу никого ображать, але знакомитая
выказывания Ленина про полезных идиотов, ён меў на ўвазе тых людзей на захадзе, якія там подрываюць заходнюю ліберальную дэмакратыю, крытыкуюць, і тым самым яны працуюць на руку бальшавікам. В дадзеным выпадку сапраўды я, напрыклад, бачыў тут, знаходзячыся зараз в Варшаве, я бачыў тэлевізійныя дэбаты ў польскім парламенце, калі было прымалася рашэнне аб працягненні надзвычайнага становішча ў гэтых памежных рэгіёнах. Дэбаты былі вельмі гарячыя, людзі выступалі з тымі ж фотографиями. Люди, скажем, пераважна польская оппозиция, левица выступала супраць гэтага надзвычайнага становішча, показывала фотографии несчастных мигрантов. Думаю, вот на гэта все и различивали белорусские улады. Але чаму пролічыліся? По-першае, самі по себе литовские и польские улады оказались дастаткова жорсткія ў гэтым пытанні, не поддаліся на спробы, скажем, стварыць внутренний кризис политичный, что в Литве, что в Польше, и большасць іхніх палітыкаў все-таки засталіся на позициях твердого захавання памежных правілаў, твердого захавання памежного закона, не гледзячы на пэўныя, скажем, гуманітарныя прычыны. З таго ж польскія, скажем, палітыкі, я наколькі бачыў, яны в інтэрв'ю кажуць, што гэтая іхняя пазіцыя была падтрыманая і еўрапейскімі палітыкамі, в той же самой нямецкімі і французскімі. Я думаю, яны в дадзеным выпадку не хлусяць, і магчыма, што пакуль гэта так не дайшло да грамадскай думкі, якая можа быць вельмі падвержана такім, скажем, менавіта гуманітарным матывам, не на карысць нават часам дзяржаўным інтарэсам. І все-таки паколькі в Германии и во Франции, в таких краинах это не стало темой номер один, то, безумовно, я думаю, правда в том, что немецкие и французские политики сказали полякам и литовцам: мы вас подтримливаем, только мы не можем про это надто гучно говорить. И тут еще бы один момент, я бы сказал, все-таки, чему я так, может быть, выказываюсь про гэтые гуманитарные мотивы, они, безумовно, важные, але вот гэтые мигранты, якія пераходят, спрабуюць перайсці беларуска-польскую мяжу, яны все-таки люди не тыя, якіх под конвоем привезли сюды под арыштам, гвалтоўна. Это іхняя добраахвотная была воля. Конечно, яны хочуць жыць у Европе, але шляхи есть розныя. Можно это добиваться методами законными, легальными, а можно так. Яны, калі прыязджаюць у Беларусь, яны ведаюць, што робяць. Яны ёсць інфармацыя шматлікая про тое, што яны плацяць тым ліку беларускім уладам, яны плацяць тым самым нелегальным перавозчыкам, хто іх подводзіць до мяжы, хто шукае гэтыя дзіркі ў мяжы. То бок яны в этом сэнсе не такие невинные овечки, якія, оказаліся, не ведаю, гвалтоўным чынам в беларускіх лесах. Гэта, я думаю, таксама многие люди разумеюць и в Литве, и в Польше, это таксама уплывае на грамадскую думку. Так, наивно поверили ў абяцанне, што перайсці мяжу будзе дастаткова проста, што не будзе вялікай складанасці. Таксама навіна сённяшняга дня з еўрапейскай... Валера хотел некую реплику дать. Так, ласка, Валера. Я думаю, что белорусские улады ставили, так бы мовить, задачу минимум и задачу максимум. Я зараз про это хочу распытаться. Задача минимум – это створить проблемы для соседей. А задача максимум – примусить Европейский звяз уступить у перамовы и поменять порядок дня этих перамоваў. Я просто дадам, што якраз здаецца, учора было апублікавана маё інтэрв'ю з прэс-сакратаром міністра каардынатара польскіх спецслужбаў Станіславам Жарыным про тое, што Польша не пачне размову з Лукашэнкам, таму што яго, як бы умова зразумела, ён хоча, каб яго прызналі легальным прэзідэнтам Беларусі. Для Польши гэта непрымальна, і нам, магчыма, будзе або гатовая гаварыць на нейкім рабочым узроўні. Але я просто еще дадам до вашего адказа, што вы ўжо пачалі адказваць самі, што акурат сёння стала вядома, што Еўразвяз ужо рыхтуе 5-й пакет санкцый, ён мае быць гатовы ў лістападзе, і менавіта гэты 5-й пакет, пра яго упершыню гаварыў яшчэ у ліпені, у канцы ліпеня літоўскі міністр замежных спраў, менавіта ў адказ на гэты мігранцкі крызіс. То бок фактычна Беларусь мала таго, што яна не здабыла там, скажем, нейкіх козыраў у выніку гэтага крызісу, она зараз здабудзе чарговы галаўны боль, гэта 5-й пакет санкцый. Ці ўсё ж такі, гаспадар Валер, яна здабыла, вы пачалі гаварыць пра гэта, пра нейкі задачы мінімум і максімум, ці Беларусь чагосьці дамаглася? Яна стварыла праблему суседзям. Гэта трэба прызнаць. Больш таго, у той жа Польшы гэта, скажем, не то, што выклікала канфлікт, а
скажем, штурхнула к этому конфликту, обострила его. Конфликт паміж уладамі і апазіцыяй існаваў, ну, а гэта праблема мігрантская яшчэ яго узмацніла. Таму ну, і былі пэўныя дыскусіі і рознагалоссі в Еўрапейскім звязе. Там рэзалюцыя Рады Еўропы была такая не вельмі прыемная, скажем, для Польшы, Літвы і іншых. То бок, ну, пэўныя праблемы беларускія ўлады стварылі, але вось прымусіць Еўразвяз памяняць парадак дня перамоваў, абмяркоўваць замест праблем, скажем, вызвалення палітвязняў, спынення рэпрэсій, пачатак унутрыпалітычнага дыялогу ў Беларусі. Вось гэтыя тэмы, на якія настойваў Еўразвяз, выкінуць, а замест іх абмяркоўваць пытанне мігрантаў у абмен на адмову ад санкцый. Вось гэтая задача, відавочна, не выкананая, больш за то яна выклікае сапраўды новы пакет санкцый. То бок, ну, самі сабе стрэлілі чарговы раз у ногу. Я думаю, Лукашенко переоценил свое давнішнее, скажем, умение капитализации рызыкаў и подвышения ставок. Калі ён дзейнічае по принципу назядомого анекдота «купи козу», ведаеце, калі у человека не было никаких проблем, купил козу, з'явились проблемы, и он приходит здоровенно, то кажа «продай козу», и он продал козу, и вот и теперь он счастливый. Так ось Лукашенко камусьці гэтую кажа «купите козу» сам своими деньгами, а потом хочет так само своими героичными деньгами эту проблему знять и заставаться пераможцем. Такая его тактика, вось она знов-таки тут не спрацоўвае. Коза уже куплена, мігранtsкі кризис створаны, гэтыя люди, ну, тысячи, магчыма, десятки тысяч знаходзяцца в Беларусі. Наступае холодный час, калі яны уже сами нават не пойдуць у лясы, ну, разумеючы, все-таки інстынкт самазахавання у іх ёсць. Вось, і так ці іначай афіцыйны Менск будзе вымушаны часова ці назаўжды адступіць ад сваёй тактыкі вось в таких умовах. Так что, вот, повторюсь, ён пераацаніў сваё ўменне ствараць канфлікты і потым іх капіталізировать. Другая тэма, якую хацеў бы зараз закрануць, гэта крымінальная адказнасць за падпіску на тэлеграм-каналы, якія абвешчаны афіцыйна экстрэмісцкімі. У Беларусі больш за 100 такіх тэлеграм-каналаў, і по той інфармацыі, якая была апублікаваная, быццам бы тыя папраўкі, так, пастановы, яны прадугледжваюць там, ну, дзіўная рэч, таму што Губазік сам будзе вырашаць, каго караць, каго не караць, хто будзе актыўны падпісчык, так, яго могуць пакараць. Але я хацеў бы ввогуле атрымаць ад вас каментар, адкуль, навошта і чаму такое штосьці ввогуле неверагоднае, таму што ну, подписка на телеграм-канал это то самое, что иметь дома Mein Kampf Гитлера. Можно иметь выключно для неких там, скажем, навуковых мэтаў, або в принципе не забаронена продаецца ў краме. Чаму так далёка пашлі ўлады, калі здаецца ўжо ну, ситуация под ихным контролем с протестами уже шмат месяцаў? Ну, тут трэба падзяляць розныя рэчы. Пакуль заканадаўчых дакументаў, якія прызнавалі падпісчыкаў гэтых тэлеграм-каналаў сябрамі, чальцамі экстрэмісцкай арганізацыі, няма. Пакуль ёсць запужванне. Вось гэта інфармацыя на афіцыйным тэлеграм-канале, ну, как бы паўафіцыйным тэлеграм-канале, які робяць сілавікі. Вось, ну, як бы анансавалі, што могуць быць прынятыя такія заканадаўчыя акты. Потым, здаецца, сёння каментарыі Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі, што вось усіх актыўных падпісчыкаў ужо высветлілі і з імі будуць разбірацца. То бок пакуль дзейнічае механізм запужвання. І ён дзейнічае, таму што як толькі з'явілася вось гэтая інфармацыя, колькасць падпісчыкаў на вось гэтыя самыя тэлеграм-каналы, якія аб'яўлены экстрэмісцкімі, ну, у пэўным сэнсе скарацілася, прычым відавочна. Вось, так што метады запужвання дзейнічаюць, ну, і калі ўлады ўбачылі, што яны дзейнічаюць, то яны ідуць па гэтаму шляху. Я не ведаю, ці будуць сапраўды прыняты гэтыя заканадаўчыя акты, што, дарэчы, выключаць нельга, таму што даўно ўжо вядома, што нейкіх межаў, нейкіх тармазоў беларускіх уладаў няма. Але пакуль што, я думаю, што адбываецца пэўны зандаж.
улады запусцілі вось гэтую пагрозу і паглядзелі, як на яе рэагуюць. Аказалася, што рэагуюць вельмі, скажем так, эфектыўна. Колькасць такіх падписчикаў скарачаецца. Ну, будуць думаць, якія наступныя крокі зрабіць дзеля гэтага. Гэтым я дадам, што ў прынцыпе, каб стварыць нейкі там прэцэдэнт або справу адміністрацыйную, ўжо даўно даказана, што людзі, сілавікі прыходзяць у кватэру, проста вешаюць чалавеку там сцяг або на балкон, або на плечы, робяць яму здымак і пазней у судзе сведчыць пра тое, што вось, калі ласка, ён пікетаваў, самі ствараючы такім чынам падставу для гэтага працэсу. Віталій, ці тут гаворка ідзе менавіта толькі пра запужванне, на твою думку? Ну, запужванне – это першая, конечно, галоўная мэта, але яна мае на мэце і больш стратэгічныя мэты, у тым сэнсе, што зараз улады взяліся за пабудову такого грамадства, якое нават з савецкім цяжка параўнаць па ступені, скажем, з іх пункту гледжання вот такой, каб была некая пакорлівасць, каб была нават інфармацыйная пакорлівасць і іншая рэч, што наколькі гэта у ім удасца, у тым ліку, што, напрыклад, калі падпіска, вот просто рэпліка, людзі могуць зараз так себе паводзіць, я ўжо чуў такія меркаванні, што просто чытаць гэтыя забароненыя каналы, не падпісваючыся, ты можаш в Тэлеграме набраць там умоўны, скажем, Белсат і прачытаць его, чытаць, але не з'яўляцца падписчикам пры гэтым. Вось, это тэхнічна абсалютна не меня, але сапраўды, як вы правильно заважылі, калі яны вешаюць сцягі на балконе і фотаграфіруюць, то яны могуць чалавека, якого затрымалі, взяць доступ да яго тэлефона, там пагрозамі ці рэальным гвалтам атрымаць і падпісацца на любы з забароненых каналаў, сказаць, вот ён падпісаны. То бок зараз гэта мы бачым апошні год, што мы назіраем. Спачатку ідуць нейкія абсалютна незаконныя рэпрэсіўныя дзеянні, якія не былі, скажем, ніяк апраўданы, абгрунтаваны існуючым заканадаўствам, а потым уже пасля таго, як гэтыя дзеянні становяцца практыкай, паколькі не да закону, то пад гэтыя дзеянні падводзіцца нейкая нарматыўная база, здавалось бы, самая неверагодная ранейшая 1,5 год назад. Так што і тут, хаця кінуліся все юрысты даказваць, што гэта нічога не прадугледжана, як правильно сказаў Валера, ніякіх межаў іх няма, яны могуць прыняць такое, не заканадаўства, не закон, а нейкую падзаконны акт, Саўмін альбо нават Міністэрства ўнутраных спраў, што гэта сапраўды з'яўляецца незаконным. Тут ад іх в этом сэнсе можна ўсё чакаць. Зразумела, што Тэлеграм і ўвогуле сацыяльныя сеткі ці інтэрнэт – это спосаб камунікацыі паміж людзьмі. Калі, на вашу думку, уладам удасца нейкім чынам змінімізаваць удзел беларусаў у ўсіх гэтых інструментах, то што тады яны цалкам будуць кантраляваць гэтую сітуацыю? Калі людзі будуць баяцца заходзіць у Тэлеграм, або прынамсі зменшыцца радыкальна колькасць чытачоў, людзі не будуць ведаць навіны, і што яны ў разліку уладаў павінны полюбіць зноў гэтую уладу, што гэта. Тут два фактычныя пытанні, так? Ці як гэта паўплывае ўвогуле на камунікацыю ў грамадстве і чаго даможацца сама ўлада? Калі глядзець сацыялагічныя пытанні, праведзены Chatham House, то там давер да недзяржаўных медыяў дзесьці ўдвая больш, чым давер да дзяржаўных. І не думаю, што гэтымі захадамі ўлады неяк памяняюць гэтыя суадносіны. Але дамагчыся скарачэння карыстальнікаў тых самых тэлеграм-каналаў, тых медыяў, тых блогаў, якія ўлады аб'явілі, экстрэмісцкімі. Гэта цалкам рэальна. Мы ведаем, што скарацілася колькасць спажыўцоў гэтых тэлеграм-каналаў у параўнанні з тым пікам, які быў мінулы год. Гэта, магчыма, звязана з тым, што адбываецца натуральным чынам дэпалітызацыя грамадства, бо доўга знаходзіцца ў такім палітычна напружаным стане грамадства цяжка трымаць. А другое, гэта сапраўды не заўсёды абывацель гатоў прымяняць нейкія намаганні, каб знаходзіць нейкія абхадныя схемы, каб выходзіць на тыя сайты,
тыя рэсурсы медыйныя, якія ў Беларусі блакуюцца. То бок, в прынцыпе, это магчыма, но гэта трэба прыняць нейкія намаганні, а не кожны чалавек, не кожны абыватель, асабліва якога не вельмі моцна цікавіць палітыка, захоча гэта рабіць. Калі гэта адкрыта, то можна аднім клікам выйти на Тутбай, на нашу Ніву, на Свабоду, а калі гэта патрабуе намагання, ну, чалавек можа і не захацець і пераключыць куды-нибудь на які-нибудь канал, дзе нейкі фільм ці нешта такое больш прыемнае, далёкае ад палітыкі. Віталій, як ты думаеш, Так, удасца забіць тэлеграму ў выніку палітызацыю? Ну, па-першае, падтрымаю думку, што пэўнае скарачэнне адбылося без рэпрэсій, скарачэнне спажывання незалежных СМІ, тое, што было у жніўні-верасні, кастрычніку 2020 года, там, дзе было, вот берем там Свободу, Белсат, там, где было 500-300 тысяч неких, то зараз там 100 тысяч, там, где было 50, то зараз 20. Ну, такие соотносины приблизно. Вот нефть, по-моему, 2 раза скоротился, был 1 миллион на пику, зараз 2 миллиона было, зараз 1 миллиона. Меньше миллиона. Да, і гэта до рэпрэсій. Ну, рэпрэсіі, калі пааб'яўлялі іх экстрэмісткамі, таксама ўжо, дарэчы, не так радыкальна. Вось вся гэта шум вакол заявы Губопіка, ён некалькі тысяч адпісалася. Вось, это абсолютно там невеликие лічбы, все-таки это невеликий процент, 3-5% адпісалася. То бок это люди уже сталіся, якія уже нават не паддаюцца на такія маніпуляцыі, але в целом стратегія это ўладаў якая? Ну вот як Валера згадал социологии, справді грамадства зараз подзелена на там умоўно 25% ебацік, з якіх там 15% трывалыя, ну а астатнія 10% як такія часовыя, скажем, колькі ўладу любіць, там расхістваць баяцца ці баяцца перамен. Вось. І процентаў 40 это пратэсная частка грамадства, такая зацятыя праціўнікі цяперашняй улады, ну і тое так званае балота, якое ўладу не любіць, але і штосьці ім не падабаецца ў пратэснай частцы, альбо штосьці не гатовы да іх далучыцца, нават в думках маецца на ўвазе сваім стаўленні. І вось у ўлады ўжо гэта не мяняецца, на ніякія вот іхнія прапагандысцкія дзеянні, якія в асноўным накіраваныя там на ўзбуджэнне ненавісці, яны не могуць павялічыць гэтую рэсурсную базу рэжыма, так яны просто ўжо такую задачу не ставяць. Іх задача тыя, хто актыўныя, каб не высоўваліся, а тыя, што пасіўныя, каб не далучаліся да актыўных. Вот для этой задачи, сапраўды, не трэба ніякіх там прапаганды там мірнай, а трэба просто запалохвання, трэба, каб тыя актыўныя пастаянна іх нейкім чынам сажаць, каб яны баяліся там зноў-такі выйсці на вуліцы ці недзе праявіць сваё нездавальненне, ну а каб тыя сярэднія балота пасіўныя нават не думалі далучыцца. Вось такая задача зараз ва ўладаў. Дякую, вялікі калегі. Я просто нагадаю таксама нашим гледачам, што социальные сетки Рады Свобода не лічацца афіцыйна ў Беларусі экстрэмісцкімі, таму подписывайтеся на нас, лайкайце наши відэо не толькі, сачыце за нашими сторонками паўсюль на ўсіх соцсетках. А я нагадаю, што сёння маімі гостьмі былі Валерий Карбалевич, Віталій Цыканкоў, палітычныя глядальнікі Рады Свобода. Для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневич. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.